Былы кіраўнік лукашэнкаўскага мусу нажываецца на перапродажы крадзенага. Падрабязнасці трагедыі самагубствам школьніка ў Берасці. Як паўплывае дыпламатычная аплявуха ад ЗША на працэс вызвалення палітвязняў. На Белсаце кароткае выданне навінаў панядзелка 23 лютага. Вітаю. Маці школьніка з Берасці, які скончыў жыццё самагубствам, распавяла падрабязнасці трагедыі. Прычыну ўчынку стаўся булінг у школе. Пра яго хлопец распавядаў удома неахвотна, аднак напярэдадні інцыдэнту даслаў паведамленне бацькам, што хоча пакараць крыўднікаў, звярнуўшыся ў міліцыю. А апошняе паведамленне хлапец напісаў у школьны чат. У ім ён абвінаваціў аднакласнікаў і настаўніцаў у цкаванні. Усе, хто мяне абражаў і даводзіў да такога стану, прашу перадаць міліцыі, бо моя смерць датычная вас. Самае галоўнае – гэта імёны меркаваных крыўднікаў. Вы мяне давялі да такога і зрабілі гэта проста жудасна. Выключэнне – тыя, хто проста маўчаў і не дабіваў мяне. Кадэт з берасцейскай школы нумар 35 скончыў жыццё самагубствам у сярэдзіне лютага. Ён скокнуў з даху шматпавярховіку. Былы міністр унутраных справаў і кіраўнік службы бяспекі Лукашэнкі Владзімір Навомаў мае дачыненне да незаконнага вывозу украінскай сельгаспрадукцыі з акупаваных Расіяй тэрыторыяў. Пра схему абагачэння на скрадзеным у сваім новым расследаванні распавядае ініцыятыва «Белпол». Згодна з інфармацыяй «Белполу», кампанія «Зорка Фуд», якая належыць Навомаву, ёсць важным звяном у схеме продажу зерня і алею з акупаваных тэрыторыяў і іншыя краіны. Фактычна скрадзеная прадукцыя пастаўляецца ў Беларусь, дзе яе перапрацоўваюць і проста фармальна змяняюць краіну паходжання і прадаюць ужо пад выглядам нібыта законнага тавару ў Ізраіль, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты і нават краіны еўразвязу. На аснове дакументаў, што атрымаў Белпол, нельга прасачыць дакладных аб'ёмаў прададзенай такім чынам аграпрадукцыі, толькі асобныя пастаўкі. Аднак нават гэтыя эпізоды дазваляюць меркаваць, што схема продажу крадзенага зерня прынесла яе ўдзельнікам сотні мільёнаў долараў. Адмова ў амерыканскай візе міністру замежных справаў Максіму Рыжанкову і адсутнасць афіцыйнага Мінску на першай сустрэчы Рады міру ў Вашынгтоне. Гэта выразны сігнал расчаравання адміністрацыі Трампа ў хадзе дыялогу з Лукашэнкам. Аднак нават такі ўзровень амерыканска-беларускіх стасункаў застаецца патрэбным узурпатару. Таму ў хуткім часе ён можа зрабіць чарговы крок у вызваленні закладнікаў. Такое меркаванне ў эфіры нядзельнай студыі «Белсат» выказаў палітолог-амерыканіст, працаўнік фінскага інстытуту міжнародных дачыненняў Рыгор Ніжнікаў. Просто ў Вашынгтоне нехта зразумеў, што гэта будзе для них вялікая памылка, таму і не далі. Паказалі Беларусі, як кажуць, што, разумееце, тут як размова Астапа Бендера з манцёрам Мечнікавым. Амерыканцы кажуць спачатку грошы, а потым будуць стулья. Грошай ці тут, адпаведна, нейкай больш стабілізацыйнай палітыкі ў рэгіёне ці адыходу ад рэпрэсій, як я кажу, ад вайны на крок ад Масквы адысці, Лукашенко проста не можа. Таму і нічога не ідзе нікуды. Разумееце, проста той жа Трамп пакуль жадае, каб шоў сам працэс. Бо я думаю, што і Лукашенко ў нейкім сэнсе жадае, каб працэс шоў, і Трамп жадае, і амерыканская адміністрацыя. Таму, я думаю, новая партія гэта дрэнна гучыць, прабачце, але ж хтосьці будзе яшчэ выпушчаны, бо пакуль у Лукашэнкі є шанец мець нават такі, як кажуць, куцы дыялог з Трампам, гэта лепш, чым яго не маць. Таму ён будзе працягваць неяк пытацца даваць тое, што ён можа даваць, а гэта толькі палізняволеныя. Ліміты на нібыта безлімітны мабільны інтэрнэт ад сёння пачалі дзеяць у Беларусі. Набылі моц асноўныя палажэнні пастановы Мінсувязі ад 22 снежня, якім уведзены абмежаванні для безлімітных тарыфных планаў. Цяпер нават на фармальна безлімітных тарыфах беларусы будуць мець магчымасць скарыстаць толькі 30 гігабайтаў мабільнага інтэрнэт-трафіку. Пры перакручванні гэтага аб'ёму хуткасць злучэння будзе аўтаматычна зніжаная да 1 мегабіта за секунду. Пры гэтым мабільным аператарам будзе дазволена асобна прапаноўваць дадатковыя платныя пакеты мабільнага інтэрнэт-трафіку на высокай хуткасці.
5 сакавіка ў Варшаве пройдзе папярэдняе паседжанне суда ў справе нападу на Паўла Латушку. Суддзя мае пастанавіць і прызначаць асноўны разгляд, вяртаць матэрыялы пракурору на дапрацаванне альбо спыняць вядзенне справы. Напад на кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення адбыўся летась 2 ліпеня у Варшаўскім універсітэце. Нападнікам аказаўся 33-гадовы Яўген Казанцаў, які прыехаў у Польшчу паводле праграмы для маладых навукоўцаў. Казанцаў кінуў палітыка смеццевым кошыкам і пазней патлумачыў свой учынак тым, што яго скончыліся дакументы, яму трэба спакойна вярнуцца ў Беларусь. Маладзёна абвінавацілі ў паклёпе і парушэнні фізічнай недатыкальнасці, пасля чаго дэпартавалі з краіны. На 48-м годзе жыцця памёр былы палітвязень Дзяніс Сакалоўскі. Пра трагедыю паведаміла дачка мужчыны Васіліна. Не стала майго таты, яму было ўсяго 47 гадоў. Пакуль дакладна не ведаю, як і што адбылося. Цяпер я проста адчуваю боль, і мне трэба зразумець, як жыць далей з гэтым. Але хачу, каб пра майго тату пісалі, каб яго ведалі і памяталі людзі, бо ён быў цудоўным чалавекам, любіў людзей і вельмі шмат зрабіў для журналістыкі і мастацтва. Сакалоўскі да 2020-го працаваў аператарам Белтэлерадыокампаніі. Напрыканцы таго ж года яго затрымалі паводле справы прэс-клубу за ухіленне ад выплаты падаткаў. Пасля вызвалення ў жніўні 21-го ён выехаў у Нямецчыну. Як паведамляе Баш, трагедыя адбылася ў суботу. Неўзабаве будзе абвешчаны збор сродкаў. Зборная Норвегіі сталася пераможцам агульнага медальнага заліку зімовых алімпійскіх гульняў у Мілане і Картына де Ампеца. Цырымонія закрыцця спаборніцтваў прайшла напярэдадні на гістарычнай арэне ў Вероне. На рахунку скандынаву 18 залатых медалёў. Гэта рэкорд за ўсю гісторыю зімовых гульняў. Траціну з іх прынёс лыжнік Йоганнес Клэба, першы спартовец, які здолеў сабраць 6 залатых медалёў за адну зімовую алімпіяду. Услед за камандай Норвегіі ў агульным заліку размясцілася США. Амерыканцы здабылі апошняе золата гульняў у фінале мужчынскага хакейнага турніру, перамаглі каманду Канады, а таксама каманды Нідерландаў і гаспадароў гульняў Італіі. Беларусь сёлета ўпершыню з 1994 года засталася без медалёў. Нашу краіну рэпрэзентавалі 7 спартовак, якія выступілі на гульнях у нейтральным статусе. Наступныя летнія алімпійскія гульні пройдуць у 2028 годзе ў амерыканскім Лос-Анджелесе. Зімовую ж алімпіяду у 2030-м прыме Францыя. У Брытаніі абвясцілі пераможцаў прэміі Акадэміі кіно і тэлевізійных мастацтваў. Галоўным трыумфатарам стаўся амерыканскі баявік Пола Томаса Эндерсона «Бітва за бітвай». Фільм Эндерсона, галоўную ролю, у якім грае Ді Капрыо, атрымаў 6 статуэтак, у тым ліку за лепшы фільм, рэжысуру і ролю другога плану. Выдатнай брытанскай стужкою назвалі карціну «Гамлет» Клоі Джау пра смерць сына Уільяма Шекспіра. А ірландская актрыса Джесі Баклі, што грае жонку паэта, атрымала статуэтку за найлепшую жаночую ролю. Прыз Бафта ў катэгорыі «Найлепшы дакументальны фільм» журы прызначыла расійскай стужцы «Спадар ніхто супраць Пуціна», што расказвае пра жыццё школы ў Чалябінску пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання. І напрыканцы выдання пазітыўнае відэа ад гарадзенскага заапарку. Там свята Масленицы разам адзначалі і работнікі ўстановы, і іхныя гадаванцы. Духмяныя блінцы, знішчэнне пудзіла зімы. Вашай увазе без каментара. На гэтым я з вамі развітваюся. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі Белсат. Нагадваю пра магчымасць ставіць лайкі і каментары пад гэтым выданнем. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.